Як вайна ў Іране падзяліла саюзнікаў Менску. Каму можна скардзіцца Лукашэнку праз тык-ток і як маладое пакаленне беларусаў не забываецца на традыцыі самагонаварэння. Я, Лізалеўскі, вітаю гаспадарства і запрашаю на навіны суботы. Вайна вакол Ірану адгукаецца і ў краінах, блізкіх да Беларусі. Афіцыйны Баку падзякаваў Менску за салідарнасць пасля атакі іранскіх беспілотнікаў у Нахчыване. Беларускі сцяг з'явіўся ў інфаграфіцы МЗС Азербайджану. Сярод дзяржаваў, якім Баку выказаў словы ўдзячнасці, ёсць нават Арменія. А вось Расію ў гэтым спісе не згадалі. Як Менск манеўруе ў новым дыпламатычным канфлікце, апавядзе Віталь Бабін. Слова ўдзячнасці 40 краінам, сярод якіх і Беларусь, Міністэрства замежных спраў Азербайджану апублікавала інфаграфіку з 40 сцяжкамі са словамі падзякі за салідарнасць з нагодай атакі іранскіх дронаў у Нахчыване. Мы выказваем шчырую падзяку за словы падтрымання, лісты і тэлефонныя званкі, атрыманыя ад нашых міжнародных партнёраў пасля удараў іранскіх беспілотнікаў па тэрыторыі Рэспублікі Азербайджан. Мы высока цэнім салідарнасць, праяўленую з Азербайджанам, і выразнае пацверджанне падтрымання суверэнітэту, тэрытарыяльнай цэласнасці і непарушнасці межаў нашай краіны. Напярэдадні ў Баку пазваніў міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў, які выказаў азербайджанскаму боку сваю заклапочанасць, цытата, эскалацыі на Блізкім Усходзе. Пазней стала вядома, што прэм'ер Александр Турчин таксама звязаўся са сваім азербайджанскім калегам, выказаўшы падтрыманне кіраўніцтву і народу Азербайджану. Адначасова з гэтым Менск усяляк выказвае падтрыманне і Тэгерану. Надоечы Лукашенка сустракаўся з паслом Ірану, заявіўшы пра вераломную атаку на гэтую краіну. Прапаганда кажа, які бедны Іран, мы за яго, мы падтрымліваем. З іншага боку, вось Іран наносіць удары па тэрыторыі Азербайджану, Азербайджан падаецца таксама той самы, мы за яго, мы яго падтрымліваем. І вось як тут дзейнічаць, вялікае пытанне. У паведамленні МЗС Азербайджану пералічваецца і Арменія, краіна, з якой Азербайджан данядаўна меў доўгатэрміновы вайсковы канфлікт праз Нагорны Карабах. А вось пра Маскву, даўнюю хаўрусніцу Баку, ніводнага слова. Апошнім часам Азербайджан вельмі моцна дрейфуе, нават не тое, што дрейфуе, веслуе ў бок ад Расіі, бліжэй да захаду. Зрэшты, падобнае веславанне назіраецца і ад Ерэвану. Апошнім часам прэм'ер гэтай краіны Нікол Пашынян пазбягае кантактаў з Лукашэнкам і Пуціным, у тым ліку за шчыльныя кантакты Менску і Баку ў пытаннях продажу айчыннай зброі, якую Азербайджан выкарыстоўваў супраць Арменіі падчас вайны ў Нагорным Карабаху. Віталь Бабін, Белсад. Тым часам прэзідэнт Ірану Масуд Пазешкіян у звароце да народу адкінуў патрабаванні Злучаных Штатаў пра безумоўную капітуляцыю. Таксама ён папрасіў прабачэння ў суседніх краінаў, па якіх Іран наносіў удары апошнія дні. Паводле Пазешкіяна, Іран не плануе аперацыяў і удараў па суседніх дзяржавах, калі не будзе новых атак з іх тэрыторыяў. На заяву іранскага палітыка адрэагаваў ужо Дональд Трамп. Ён лічыць, што такім чынам Іран здаўся перад сваім блізкаўсходнім суседзям. Таксама прэзідэнт США анансаваў новы моцны удар па іранскай тэрыторыі. Па яго словах, мэтамі будуць людзі і аб'екты, якія раней не разглядаліся для ракетных удараў. Яны імкнуліся захапіць і кіраваць Блізкім Усходам. Упершыню за тысячы гадоў Іран зазнаў паразу ад навакольных блізкаўсходніх краінаў. Яны сказалі «Дзякуй прэзідэнце Трампе». Я адказаў «Калі ласка». Іран больш не задзіра Блізкага Ўсходу. Цяпер гэта лузер Блізкага Ўсходу. І так будзе яшчэ шмат дзесяцігоддзяў, пакуль яны не здадуцца, або, што больш верагодна, цалкам не абваляцца. Адметна, што амаль адначасова са зваротам Пазешкіяна Іран атакаваў аэрапорт Дубаю. Ён не працаваў некалькі гадзінаў. Таксама паступалі паведамленні пра атакі на Бахрэйн, Саудаўскую Аравію і Арабскія Эміраты. Тым часам крыніцы тэлеканалу CNN паведамілі, што выведка США мае інфармацыю пра намер Кітаю дапамагчы Ірану фінансава і кампанентамі для ракетаў. Раней на гэтым тыдні выданне «Вашынгтон-Пост» пісала, што Расія дзеліцца выведнымі звесткамі для удараў па амерыканскіх вайсковых аб'ектах.
Вяртаемся да падзеяў у Беларусі. Калі вас пакрыўдзілі, пішыце ў TikTok, сказаў Александр Лукашенко беларускім жанчынам напярэдадні 8 сакавіка. Ужо цягам наступных дзён у соцсетцы з'явіліся першыя звароты з рэальнымі праблемамі і нават жартаўлівымі скетчамі. Падрабязнасці ў матэрыяле Насты Печеньковай. Если хоть один мужик вас обидит в эти дни, найдите возможность. У нас же TikTok есть. Такое абяцанне Лукашенко даў беларускам 5 сакавіка падчас штогадовай сустрэчы, прысвечанай міжнароднаму жаночаму дню. Ужо праз некалькі дзён у тыктоку з'явіўся першы зварот да палітыка. Яго запісала настаўніца сталічнай школы нумар 59 Оксана Сандраздова. У ролику яна просіць Лукашенко разобраться с деликатной проблемой. Мой бывший муж ушел от нас с ребенком, при этом забрав общенажитые деньги. Далее ночью на эвакуаторе он вывез мою машину со стоянки около нашего жилого дома. Не дапамагла ні заява ў міліцыю. Там жанчыне адказалі, што муж мае права на агульна нажытую маёмасць. Не суд, у хадзе якога ўжо былому мужа адышла палова кватэры і той самай машыны. Таксама Оксана абавязаная заплаціць былому сужэнцу 12 000 рублёў судовых выдаткаў. Я осталась ограбленной. Я не знаю, как мне дальше жить. Как мне обеспечивать своего несовершеннолетнего ребенка? Как делить квартиру, в которую вложили все свое здоровье и деньги мои родители? Я очень прошу у вас защиты. Апроч роликаў з рэальнымі праблемамі, беларускі сталі выкладаць у TikTok і жартаўлівыя скетчы. Но если кто-то обидит вас, вы напишите мне. Я обязательно отреагирую. А што на тое Лукашенко? Блогер і вядоўца каналу пра сацыяльныя праблемы «Реальная Беларусь» Артём Шапараў не выключае. Робячы заяву, палітык не разлічваў на такую реакцию жанчын. Он знает, что происходит в Беларуси с домашним насилием и с самой судебной системой, которая регулирует это домашнее насилие, когда насильника могут в прямом смысле слова арестовать дома, чтобы он находился дома с теми, над кем он это насилие производил, и дать штраф, который заберет из семьи деньги и оставит, по сути, потерпевшую без денег и с насильником в квартире. Паводле Шапарова не дзіўна, што ў такой сістэме скаргі ў тыктоку застаюцца найбольш эффектыўным спосабам данесці праблему да ўладаў. Если он будет показывать: я лоялен, я верю в вашу власть, я вас уважаю, вы молодец, но вот холопы ваши вот там не слушаются вас, то тогда будет реакция. Если выйдет человек и скажет о том, что вы нанимали этих чиновников, вы десятилетиями формировали это правительство, от которого нет совсем результатов, и в этом виноваты вы, потому что вы формируете эту всю повестку, то скорее он сядет. І гэта можа быць адной з прычынаў росту папулярнасці ў тыктоку ананімных ролікаў скаргаў да чыноўнікаў і Лукашэнкі. Наста Печенькова, Белсат. Нелегальны завод под адкрытым небам на Гарадзеншчыне. У лесе ў Шчучынскім раёне мясцовы жыхар зарганізаваў міні-завод для вытворчасці самагону. Паведамілі ў абласной міліцыі. Аднак алкагольны бізнес яму ўсё ж давялося згарнуць. 32-гадовы гаспадар ляснога заводу афіцыйна беспрацоўны. Пасля візіту сілавікоў застаўся не толькі без 2 самагонных апаратаў. Таксама ў яго сканфіскавалі 225 літраў гатовага прадукту. Міліцыя цяпер ладзіць правяранне па гэтым факце. Уладальніку нелегальнай вытворчасці моцнага алкаголю пагражае адміністратыўная адказнасць. Менскі гарадскі цэнтр псіхіятрыі і псіхатэрапіі чакае маштабная рэканструкцыя. Праект абнаўлення комплексу, што месціцца ў лясным масіве непадалёк ад станцыі метро «Партызанская», вынеслі на грамадскія абмеркаванні. Яны пройдуць да 23 сакавіка. Што менавіта ўлады плануюць змяніць? Згодна з планам, на тэрыторыі аб'екту з'явяцца 2 новыя корпусы. У выніку агульная плошча цэнтру павялічыцца ў 4 разы да 13 000 квадратных метраў. Гэта дазволіць развязаць праблему перанаселенасці палатаў, дзе цяпер да 9 чалавек адначасова. Да таго ж комплекс збярэ ўсе падраздзяленні, раскіданыя па горадзе ў адным месцы. Азнаёміцца з падрабязным планам рэканструкцыі можна на сайце адміністрацыі Заводскага раёна Менску. І да падзеяў у суседзяў. Расійская ракета патрапіла ў шматкватэрны дом у Харкаве. Адзін з пад'ездаў разбураны цалкам. Паводле папярэдніх звестак загінулі прынамсі 11 чалавек, сярод іх 2 дзяцей. Яшчэ больш за дзясятак чалавек пацярпелі. Пошукава-ратавальная аперацыя пачалася каля 2 гадзіны ўначы і працягваецца дасюль. Падрабязнасці з месца падзеяў у наступным матэрыяле.
На месцы удару ратавальнікі і камунальнікі метр за метрам расчышчаюць завалы і шукаюць людзей. Пошукавая аперацыя не спынялася ні на хвіліну з моманту удару. У сваіх кватэрах былі заблакаваныя 14 чалавек. Расійская ракета потрапіла проста ў крайні пад'езд 5-павярховага дому. Выбуховая хваля ад удару ракеты была настолькі моцная, што пашкодзіла яшчэ 16 шматкватэрных дамоў у Наваколлі. Гэта кватэра Наталінага сына, насупраць разбуранага пад'езду. Усярэдзіне не ацалела практычна нічога. Я думаю, что ничего, только стены и все, и ковер бабушкин. У кватэры ў момант удару нікога не было, расказвае Наталля. Сын служыць, а жанчына жыве ў іншым раёне. І толькі гэта ўратавала іх ад катастрофы сёння ўначы. Главное, что все живы, а вот напротив это вообще жахіття. А мы еще, когда плохо было со светом, с отоплением, тут было очень тепло, приезжали и думали, может, сюда перебраться. Хорошо, что не перебрались. Уладальнікі пашкоджаных кватэраў цяпер спрабуюць уратаваць ацалелую маёмасць і ачысціць жытло ад аскепкаў. Камунальнікі дапамагаюць залатаць вокны. Стены стоят, дверей окон нет. Ни у нас, ни у соседей, ни у кого. Ну хорошо, мы выходим на ту сторону. Окна. Более-менее, а так кошмар. Практычна ўсе машыны, якія стаялі каля пад'ездаў дамоў, таксама пашкоджаныя. Дзяніс, уладальнік аднаго з такіх аўтамабіляў, прызнаецца, для ягонай сям'і галоўнае, што яны не пацярпелі, а машыну ён паспрабуе адрамантаваць. Як перажылі? Свіст, удар і ўсё, і больш нічога. Пыл падняўся, і ўсё, а далей крыкі, шум, гам. Ну, гэта ўжо так. Эксперты ўжо ўстанавілі, што гэта дакладна была ракета, але пакуль невядома, якая менавіта. Папярэдне таксама вядома, што гэта балістыка. Тып ракеты яшчэ высвятляюць. Гэта або Х-55, або іншы тып. Пакуль праваахоўнікі гэта высвятляюць. Мінімум 20 сем'яў праз атаку засталіся без даху над галавой, але толькі адна сям'я звярнулася ў мэрыю з просьбай перасяліць яе ў інтэрнат. Папярэдне гэта 20 кватэраў, якія практычна цалкам разбураныя, але быў настолькі моцны пажар, што перакрыцці пацярпелі. Полымя перакінулася на іншыя пад'езды, бо было траплянне ў газавую трубу. Усё гарэла ўначы. Тое, што мы бачым папярэдне, практычна ўвесь дом разбураны. Гэты раён – паўночная частка Харкова, бліжэйшая да мяжы з Расеяй. За 4 гады паўнамаштабнай вайны ацалелых дамоў тут амаль не засталося. Паліна Марозава, Ірына Юр'ева, Харкаў, Украіна. А цяпер пераносімся ў іншую суседнюю краіну, у Літву. Вільня на гэтыя дні пераўтварылася ў вялікую кірмашовую пляцоўку. Тут праходзіць ярмарка Казюкас, адна з найстарэйшых традыцый Вялікага княства літоўскага. Падобнае свята спрабуюць ладзіць і ў Беларусі, у горадні. Але там казюкі сталі фактычна аб'ядналі з расійскай традыцыяй, масленіцай. Колькі гандляроў сабраў віленскі кірмаш і што на ім прадаюць у нашым сюжэце. Ярмарка Казюкаса, па-беларуску казюкі, адно з найстарэйшых народных святаў з часоў Вялікага княства літоўскага. Традыцыя кірмаша бярэ пачатак у 17 стагоддзі. Ён ладзіцца ў гонар святога Казіміра, апекуна Літвы, Беларусі і рамеснікаў. На працягу стагоддзяў на віленскім кірмашы гандлявалі і беларусы. Такая традыцыя захавалася і сёння. Участвуем мы, наверное, больше 10 лет. В этом году торгуем шакотис, жвагулющий мост. 7 вкусов разные. Есть грибочки натуральные и наш литовский квас хлебный. Сёлета ў ярмарцы бяруць удзел больш за 1500 гандляроў. Тут можна знайсці кераміку, драўляныя лыжкі і посуд, упрыгожанне, тэкстыль, вырабы з бурштыну, а таксама знакамітыя букеты з вярбы і сушаных кветак, якія лічацца сімвалам свята. Латвийская ругина дона, национальная. Чесноком. Чеснок только как дизайн. В Латвии только 2 места, где такое есть. Я не знаю, вообще в Литве есть или нет. Я думаю, что нет. Ярмарка Казюкі штогоду прыцягвае дзясяткі тысяч гараджанаў і турыстаў, застаючыся адной з самых яскравых культурных падзеяў вясны ў Вільні. Глафіра Жук, Белсад.
На гэтым ставім кропку ў нашым выпуску. Зычу спадарства ударна адзначыць 8 сакавіка і запрашаю заўтра на вячэрні эфір Белсату з падсумаваннем самых важных і цікавых падзей за тыдзень. Убачымся!